Для ліквідації наступстваў снегападу на дарогах у Гомельскай области задзейнічалі больш як 190 адзінак снегаўборачнай тэхнікі. Асноўныя транспартныя артэрыі ў мінулыя дні былі прыдатныя для выкарыстання. У той жа час з-за снегападаў фіксаваліся парушэнні графіка руху грамадскага транспарту на прыгарадных маршрутах. Былі і выпадкі, калі аўталаўкі не змаглі дабрацца да населеных пунктаў. Больш за 70 разоў жыхары в области звярталіся з просьбай адбуксіраваць транспорту, тым ліку аўтамабіляў хуткай медыцынскай дапамогі. Жыхары прыватнага сектара прасілі расчысціць двары. У асноўным такія заяўкі паступалі ад адзінокіх пенсіянераў. У абласным цэнтры для уборкі снегу задзейнічалі грэйдар, пагрузчыкі і іншую тэхніку, у тым ліку прадпрыемстваў горада. Працавалі 500 дворнікаў. Актыўна да уборкі падключыліся і некалькі тысяч неабыякавых гараджан. Па інфармацыі ДАІ, у перыяд з 9 па 14 лютага у рэгіёне зарэгістраваныя больш як 400 ДТЗ. Яны здарыліся з-за таго, што вадзіцелі парушалі правілы, не выконвалі дыстанцыю і хуткасць руху ў складаных умовах надвор'я. Даручэнне старшыні Гомельскага аблвыканкама Геннадзя Салаўя больш актыўна ў працэс уборкі снегу далучаць валанцёраў, а на месцах аператыўна аналізаваць становішча. Асаблівая ўвага дваровым тэрыторыям, а таксама магчымасці праезду спецтэхнікі, якая вывозіць смецце. На дапамогу камунальным службам і гараджанам прыходзяць і аператыўныя службы. З самага пачатку моцных ападкаў да работы па ачыстцы тэрыторый далучыліся супрацоўнікі міліцыі. Яны дапамагалі аўтаўладальнікам і вадзіцелям грамадскага транспарту, а таксама ўбіралі тэрыторыі каля сацыяльных устаноў. Так сёння, да прыкладу, байцы АМАП працавалі ў спецыяльным дзіцячым садку нумар 99 горада Гомеля. Прычым другі дзень запар. Учора яны дапамагалі ўбіраць снег з дах, а сёння ачышчалі тэрыторыю, каб дзецям і выхавацелям было зручна рухацца. На данный момент складывается такая неблагоприятная, скажем, погодная обстановка. Вот. Поэтому было принято решение оказать помощь необходимую, вот, расчистки снега. Выезжая на службу, стараемся брать с собой все необходимое. Троса, вот, где-то лопаты, если вдруг где-то в пути кто-то остановится, вот, застрянет, чтобы оказать также гражданам всю необходимую помощь. Паклапаціцца аб тых, каму патрэбная дапамога ва ўборцы снега, вырашылі і ў абласным упраўленні МНС. Выратавальнікі ўзброіліся лапатам і расчысцілі тэрыторыю абласнога радзільнага дома.